Вітанкі. Заўважыў цікавасць да выставы героі беларускіх казак, міфаў і легенд. То зараз падрабязней распавяду, ды пакажу фоткі. Па вядомых малюнках Валера Славука Антон Шыпіца зрабіў скульптуры. Хацеў сказаць серыю скульптур, але іх там не серыя, іх там, шчыра кажучы, да халеры. У добрым сэнсе, то бок усе яны змяшчаліся ў адным пакоі, але хадзілі мы па ім паўгадзіны дакладна. Карацей, зрабіў вялікую серыю, і нават адзін і той жа персанаж мог быць прадстаўлены ў розных памерах. Фон таксама класна зроблены. То бок гэта не проста гэтыя фігуркі ў зале стаяць, а таксама там прыпечак, калоссе, кустоўе нейкае. Дадае атмасферы. Пацешна было, калі пайшоў фоткацца, сеў на падлогу. Людзі на мяне так трохі паглядзелі, як на дурнаватага ха-ха-ха. Мужык сядзіць на падлозе. Карацей, сфоткаўся, пайшоў, а потом гляджу, на тое ж самае месца людзі падыходзяць, садзяцца на выцертае і фоткаюцца там. А скульптуры сапраўды выглядаюць шыкоўна. Мне вельмі спадабаліся. Усім, хто цікавіцца міфалогіяй, мастацтвам, шчыра раю. Мульцік пра Марылю не ўключылі, але яго нескладана знайсці ў інтэрнэце. Яшчэ я ж запісаў і ўжо амаль змантаваў спешл да Дня роднай мовы, які адкажа на пытанне, чаму мой влог менавіта па-беларуску. Таму праверце, ці падпісаны вы, ці націснуты ваш званочак, ды хутка пабачымся. Не абышлося і без невялічкіх касякоў. На малюнку персанаж падпісаны так, а на скульптуры той жа самы персанаж падпісаны па-іншаму. Але не памыляецца той, хто нічога не робіць, гэта ўсё дробязі. Вось яшчэ што хацеў сказаць. Я, можа, пра гэтую выставу ніколі б і не даведаўся, каб мне знаёмы ў тык-току спасылку не даслаў. Я, вядома, цікаўлюся міфалогіяй, але адсачыць усё аднаму чалавеку вельмі складана, таму дасылайце, дзе вам зручна, а я ўжо паспрабую наведаць ды паказаць усім астатнім. Дзякуй, бывайце. Здаецца, нехта ведае толк у жартах. 666.